Кніга выхаду, раздзел 32. А народ, бачачы, што Маісей марудзіць спускацца з гары, сабраўшыся ля Аарона, сказаў: «Устань, зрабі нам багоў, якія пойдуць перад намі, бо не ведаем, што сталася з Маісеем, з тым чалавекам, які вывеў нас з зямлі егіпецкай». І Аарон сказаў ім: «Здыміце залатыя завушніцы з вушэй жонак, сыноў і дачок вашых, і прынясіце іх мне». І ўвесь народ зрабіў, як загадаў ён, несучы завушніцы да Аарона. Калі ён іх атрымаў, ён стылом сфармаваў выяву і зрабіў з іх літое цяля. А сыны сказалі: «Гэта багі твае, Ізраіль, якія вывелі цябе з зямлі егіпецкай». Калі ўбачыў гэта Аарон, пабудаваў ахвярнік перад ім і ўсклікнуў голасам вестуна, кажучы: «Заўтра урачыстасць Господа». І ўстаўшы на другі дзень зранку, прынеслі яны ахвяру целаспалення і ахвяры прымірэння, і сеў народ есці і піць, і пачалі яны весяліцца. Тады сказаў Господ Маісею: «Ідзі, спускайся, спракудзіўся народ твой, які вывеў ты з зямлі егіпецкай». Звярнулі хутка з дарогі, якую я ім паказаў, і зрабілі сабе цяля літое, і пакланіліся яму, прынёсячы ахвяры, і сказалі: «Гэта багі твае, Ізраіль, якія вывелі цябе з зямлі егіпецкай». Таксама сказаў Господ Маісею: «Бачу, што народ гэты цвёрдага карка. Пакінь мяне, каб разгарэлася абурэнне маё супраць іх, і каб я знішчыў іх, а з цябе я зраблю вялікі народ». А Маісей стаў прасіць Господа Бога свайго, кажучы: «Чаму, Господзе, разгараецца абурэнне тваё супраць народа твайго, які вывеў ты з зямлі егіпецкай, сілай вялікую і рукою моцную? Не гневайся, малю, каб не казалі егіпцяне, хітрасцю ён вывеў іх, каб загубіць у гарах і знішчыць зямлі. Хай супакоіцца гнеў твой, і будь літасцівы да пераваротнасці народа твайго. Памятай Абрагама, Ізаака і Ізраэля, слуг тваіх, якім пакляўся ты самім сабою, кажучы: «Памножу семя ваше, як зоркі на небе, і ўсю гэтую зямлю, пра якую я сказаў, дам сем'ю вашаму, і завалодаеце ёй назаўсёды». І даўся упрасіць Господ, каб не рабіць ліха, як сказаў, адносна народа свайго. І вярнуўся Маісей з гары, несучы ў руцэ сваёй 2 каменныя табліцы запавету, спісаныя з абодвух бакоў і зробленыя працай Божай. Таксама пісьмены Бога былі высечаны на табліцах. А Ішуа, чуючы гоман народа, які крычаў, сказаў Маісею: «Чуецца ў лагеры крык бітвы». Той адказаў: «Гэта не крык пераможцаў, а не крык тых, хто ўцякае, але крык тых, хто спявае, я чую». І калі ён наблізіўся да лагера, ён убачыў цяля і карагоды, разлаваўся надта і выпусціў табліцы з рук, і разбіў іх ля падножжа гары. І схапіўшы цяля, што яны зрабілі, спаліў яго і сцёр аж на пыл, які усыпаў у ваду і даў яе піць сынам Ізраіля. І сказаў Маісей Аарону: «Што зрабіў табе народ гэты, што ты ўзвёў на яго найвялікшы грэх?» Той яму адказаў: «Хай не гневаецца гаспадар мой, бо ведаеш ты народ гэты, што ён хуткі на ліха». Сказалі яны мне: «Зрабі нам багоў, якія ішлі перад намі, бо не ведаем, што сталася з Маісеем, з тым чалавекам, які вывеў нас з зямлі егіпецкай». Сказаў я ім: «Хто з вас мае золата?» Яны прынеслі і далі мне яго, а я укінуў яго ў агонь, і атрымалася гэтая цяля. Такім чынам убачыў Маісей народ, што быў неакілзаны, бо Аарон адпусціў яму кілзы на смех ворагам яго. І стоячы ў браме лагера, ён закрычаў: «Хто Господаў да мяне?» І далучыліся да яго усе сыны Леві. Ён сказаў ім: «Гэта кажа Господ Бог Ізраіля: хай кожны складзе меч да сцягна свайго. Ідзіце і прайдзіце ад брамы аж да брамы праз сярэдзіну лагера, і хай забівае кожны брата і сябра і блізкага свайго. Сыны Леві
зрабілі згодна з загадам Маісея. І ў той дзень палегла з народа каля 3000 чалавек. І сказаў Маісей: «Напоўнілі вы сёння рукі вашыя для Господа, кожны ў сыне і браце сваім, каб даў вам Господ добраславення». І назаўтра прамовіў Маісей да народа: «Зграшылі вы найвялікшым грахом. Я пойду да Господа, можа, змагу як-небудзь папрасіць яго за вашае злачынства». І вярнуўшыся да Господа, Маісей сказаў: «Прашу, народ гэты зграшыў найвялікшым грахом і зрабіў сабе багоў з золата. Або даруй ім гэтую віну, або, калі так не зробіш, выкасуй і мяне з кнігі тваёй, што ты напісаў». Господ адказаў яму: «Толькі таго, хто зграшыў супраць мяне, скасую я з кнігі маёй. Ты ж ідзі і вядзі народ гэты туды, куды я табе загадаў. Анёл мой пойдзе перад табою, а я ў дзень помсты пакараю і гэты грэх іх». Такім чынам пакараў Господ народ за віну за цяляце, што зрабіў Аарон.